У сталовай я ел суп дай жоўты омлет. Гэта быў мой няхітры абед. Падышла да мяне і сказала: жарэш, а краіна гібее ў дрыгве. Ты сказала, ужо час распачаць рэзістанцыю, рэканкісту, час пачынаць. Сэрца данка ў руках і вагонь у вачах паланілі мяне ўраз. Гарэлі тысячы пажараў паміж тваіх доўгіх палей. Я зразумеў, ты Чэ Гевара, дык пакахай мяне хутчэй. Гарэлі тысячы пажараў паміж тваіх доўгіх палей. Я зразумеў, ты Чэ Гевара, дык пакахай мяне хутчэй. Столовой я ел суп дай желтый омлет. Это был мой няхитрый обед. Подошла до мяне и сказала: жарэш, а краіна гібее ў дрыгве. Ты сказала, что час распачаць рэзістанцыю, рэканкісту, час пачынаць. Сэрца данка ў руках і вагонь у вачах паланілі мяне ўраз. Гарэлі тысячы пажараў паміж тваіх доўгіх палей. Я зразумеў, ты Чэ Гевара, дык пакахай мяне хутчэй. Гарэлі тысячы пажараў паміж тваіх доўгіх палей. Я зразумеў, ты Чэ Гевара,